Стихотворение. Лёгка нам нічога не даецца. Віктар Шумук. Лёгка нам нічога не даецца, лёгка мы ніколі не жылі, лёгка не куецца і не жнецца, лёгка не бывае на зямлі. Глянь, у Мінску выраслі палацы, глянь, у Брэсце зелені прыбой. Гэта ўсё здабыта нашай працай, нашымі рукамі, сябра мой. Нават птушкі жыць не хочуць лёгка, гнёзды ўюць, гадуюць птушанят. Не магу глядзець на абібокаў, хоць між нас сустрэнеш іх не з гэткімі не думаю раўняцца. Перад намі светлы, ясны шлях. Мы радзіму праслаўляем працай на будоўлях, фабрыках, палях. Хоць нічога не даецца, хоць нічога лёгка не жылі. Добра нам не жнецца і куецца, добра нам на бацькаўскай зямлі. Ну вот, собственно, еще. Еще один стих. «Пчела и ружа». Байка. Владимир Корбан. «Послухай, любая пчела, сказала ружа неяк ранкам, облетала ты всю поляну, на розных кветках побывала, а на мяне ні увагі не звярнула. Няўжо ж ніколі ты не чула, што ружа ў свеце прыгажэйшая за ўсіх, а ты на кветкі іншыя, што з іх, якая асалода? У іх даволі мёду, спакойна прагула пчала. Не маю часу з табой вступаць у спрэчку, лячу на грэчку. Ты ж мёду за жыццё і кроплі не дала. Што ты прыгажэйшая, цудоўна міла, але каго ты накарміла? Пішу я пра знаёмага свайго, бліскучы і шыкоўны хлопец гэты, лайдак ад педы.